Шановные сябры, шановное спадарство, 5 падзеяў от Вячеслава Сіўчыка и я, Вячеслав Сіўчык. Мы кажем про тыдзень с 24 чэрвеня по 30 чэрвеня. На этом тыдні я буду казаць про наступные 5 падзеяў. 28 чэрвеня забойство НКВД в Москве Янки Купалы в 1942 годзе. 28 чэрвеня вызвалення 10 грамадзянаў Украины с российских и лукашенковских турмах. 30 чэрвеня першы тур парламенцких выборов во Франции. 27 чэрвеня перестановки в кіраўніцтве лукашенковского режима. И самое апошняе, 24 чэрвеня, 35-я гадавіна пачатку установчего з'езда Белорусского народного фронта «Адраджэнне». Вельмі трагічная дата 28 чэрвеня 1942 года, калі в Москве закончилось жыццё гения белорусского, великого белорусского поэта Янки Купалы, нашего национального пророка. Я ведаю асабіста шмат людзей, якія стали беларусамі, дзякуючы паэмам і вершам Янки Купалы. Калі пачыналась наша хваля национального адраджэння, мы в газетах передрукоўвалі артыкулы Янки Купалы периода Белорусской Народной Республики, потому что, на мой погляд, найлепшим идеологом якраз того периода был якраз Янка Купала. Человек, який робил для белорусского народа, человек абсолютно гениальный. На великий жаль, на Беларусь накинули коммунистичные репрессии. Я думаю, вы все ведаете, что Янка Купала спрабаваў закончить жыццё самогубством после допытаў у чекістаў. Его уратавалі, але ж пасля гэтага выпадку ён стал зусім пісаць по-іншаму. Але нельга переписывать гісторыю, нельга здаваць сваіх. Абсолютная абраза кожного беларуса, тыя вот дописы, которые я перыядычна сустракаю в соцсетках, где великого национального гения просто обзываюць, здзекуюцца над ім. І на вялікі жаль, беларусы неяк не рэагуюць на такія адкрыта антинацыянальныя выказванні, на такія подласці. Скажу лаканічна. Янка Купала – гэта Беларусь. Калі не адстойваць гонар великих беларусаў, якія уже в небеснай Беларусі, то не будзе добрай будучыні і для нас. Таму, шановныя сябры, заўжды памятайце пра трагічныя даты. Адна з гэтых трагічных датаў, калі НКВД забілі в Москве Янку Купалу. Так, чекісты забілі. І на вялікі жаль, до этого часу большасць беларускага народа пра гэта не ведаюць. А ж Янка Купала застался в сваіх гениальных вершах, паэмах. Ён заўсёды быў з беларускім народам, потому что Беларусь жила, жыве і будзе жыць. І нават жыве Беларусь, это таксама Янка Купала. Свой да свайго па свае. Шановныя сябры, хто в Варшаве, вельмі запрашаю, 13 ліпеня, в суботу, адбудзецца вечер памяти героя Беларусі і Украины, грамадзяніна Эстонии Миколы Іліна. Гэта імпрэза адбудзецца в Александровском касцёле на пляцы Трох Крыжоў, в дольнай частцы в зале Яна Павла II. Пачатак ад 14 гадзіне. Калі ласка, прыходзьце. Калі ласка, давайте разом ушануем памяць сапраўднага героя. 13 ліпеня ад 14 гадзіне Александровский касцёл на пляцы Трох Крыжоў. Свой да свайго па свае. 28 чэрвеня всіх нас натуральна збудзіла навіна аб тым, што 10 грамадзянаў Украины были вызвалены с российских и лукашенковских турмах. 5 были привезены, якія знаходзіліся в лукашистских турмах, на межу с Украиной и были передадены. Пасля всех этих 10 человек были собраны. Это вельмі добра, что люди вызваліліся,
бо вельмі жахлівыя умовы знаходжання і в расійскіх турмах, і ў лукашэнскіх турмах. Але ж гэтая падзея, яна дала магчымасць шмат для якой демагогіі. Таму я лаканічна хацеў бы паведаміць всем тым людзям, якія пачынаюць крычаць о вызваленні палітвязняў, некалькі фактаў. Па-першае, гэты абмен афіцыйна рабіўся з дапамогай Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў і Ватикана. Рабіўся вельмі складана і доўга. І вся эта група, яна была адзіная. То есть цалкам магчыма, што сам Лукашенко да гэтага асабліва дачынення не мае, бо хутчэй за ўсё перамовы вялі з пуцінскім рэжымам. Што в адказ было аддадзена, мы не ведаем, але ж натуральна, што гэта было. Калі глядзець версію, што Лукашенко нейкім чынам все-таки отыгрывал актыўную ролю в этом обмене, то я хотел бы нагадать, что якраз на мінулым тыдні, які я каментую, был уже передадзены Российской Федерации третий палонны грамадзянін Беларусі, вагнеровец, які воевал на баку России. Обмены весь час ідуць. Але гэтыя абмены, яшчэ раз падкрэслю, не мусяць быць крыніцай демагогіі, таму што, на вялікі жаль, ані ў апазіцыі, ані ў дэмакратычных сілаў няма механізмаў для вызвалення сёння палітвязняў. Асабліва улічваючы сітуацыю, якая ёсць з грамадзянамі Украіны в Беларусі. Бо і сёння в лукашэнскіх застенках знаходзіцца больш 10 грамадзян Украіны па палітычных матывах. Уже не кажу, колькі там знаходзіцца грамадзян Беларусі, якія якраз атрымалі свае вялікія тэрміны за Украіну. Гэта і рейкавыя партызаны. Вы все памятаеце про тое, што былі прастрэлены нават калені. Хацеў бы нагадаць, што в турме знаходзіцца і Денис Івашын, які ёсць пачэсным грамадзянінам Украіны, і пра якога нават была адпаведная заява Міністэрства замежных спраў Украіны. І самае балючае, может быть, это тое, што уже больш 2 гадоў, як в палоне знаходзяцца 2 беларускіх добраахвотніка. Гэта Ян Дюрбейка і Сергей Дёгцеў. І амаль што 2 гады мы наогул ніякай інфармацыі не маем. Таму, на вялікі жаль, ёсць каго мяняць в першую чаргу. Іншая справа, што няма такіх у нас магчымасцей захапіць абменны фон. Таму давайте радавацца за тое, што 10 чалавек апынуліся на свабодзе. В тым ліку там в расійскіх турмах знаходзіўся адзін з лідераў крымска-татарскага народа. Вот. Все гэта, конечно, вельмі жахліва, і добра, што людзі на свабодзе і разумеюць, на вялікі жаль, жорсткую беларускую праўду, што вызваліць беларускіх палітвязняў можна толькі адным шляхам. Гэта калі не будзе пры ўладзе лукашэнска-пуцінскай банды. Магчыма, ёсць нейкія механізмы паменшыць колькасць палітвязняў, але ж вот гэтыя 4 гады, калі на Беларусь абрушылась палітыка тэрора і рэпрэсій, колькасць палітвязняў у Беларусі, яна нарастаюць. І вось гэта дэмагогія пра вызваленне палітвязняў на базе зусім іншых працэсах, на базе таго, што адбываюцца абмены паміж военнопалоннымі і паміж спецслужбамі. Вот гэтая дэмагогія, она просто дазваляе і далей спакойна лукашэнкаўска-пуцінскай бандзе саджаць все новых і новых палітвязней, все больш і больш. На вялікі жаль, разлічваць беларусам трэба в першую чаргу на тое супраціў, які ёсць в Беларусі, і спрабаваць все-таки не займацца дэмагогіяй, а даносіць ту інфармацыю про тую страшную катастрофу, якая ёсць в Беларусі, да сусветнай грамадскасці. Гэтым таксама вельмі цяжка, таму што нам не даюць нават, каб былі названы сапраўдная колькасць беларускіх палітвязняў.
Калі гэта не робіцца, то пра якое вызваленне вы кажаце? На вялікі жаль, трагедія беларускіх палітвязняў все больш і больш робіцца трагедіі іх сем'яў і тых людзей, которые іх ведаюць. Бо тэрору ўжо в Беларусі больш 4 гадоў. І так не павінна быць. Третья падзея, я бы ее назвал «Битва за Францию». В неделю отбылись первый тур парламентских выборов во Франции. Там 577 мандатов, 501 мандат будет разыгрываться в другим туре, які все и вырашить. Але ж шмат вельмі публікацый про абсолютную небяспеку, калі да улады прыйдзе ультраправая, як называюць нацыянальнае аб'яднанне. Это был Национальный фронт Франции, які атрымаў больш 33% голосов в первом туре и 39 мандатов. Супраць его Новый народный фронт, где объединались ультралевые, левые и зеленые. Гэтае аб'яднанне атрымала 27,95% и 32 мандата. А прихильники действенного президента Макрона яны апынулись только на 3-м месцы, взявши 20,76% голосов и взяли только 2 мандата. Ну, по-перше, я не думаю, что другой тур принесе перамогу национальному объединению. По-другое, нават калі нацыянальнае аб'яднанне пераможа, асабліва нічога во Францыі не адбудзецца. Таму што тыя пытанні, якое падымае нацыянальнае аб'яднанне і падымала на гэтых выбарах, яны будуць все роўна вырашаны менавіта так, як кажа гэта палітычная сіла, колькі разоў вы не называеце ультраправым. Я маю на ўвазе праблему з мігрантамі. Гэтая праблема все роўна будет вырашацца і брюссельскімі бюракратамі, менавіта так, як кажа спікеры нацыянальнага аб'яднання. Гэта і так званая зеленая эканоміка, супраць якой так моцна пратэстуюць фермеры. Все роўна не ўдасца еўрапейцам гэтую праграму дастаткова безглуздую завершыць. Але што вельмі цікава, што нават тых, кого называют ультраправые, яно все равно існуюць в Европе уже в тых нарративах, которые навязаны за апошнія десятигоддзі. И асабліва не збіраюцца гэтыя нарративы менять. Тому во Франции будзе, я думаю, все спокойно. Это зусім не битва за Францию. Ці будзе калісьці битва за Францию, битва за Европу, я не ведаю. Что цікаво было еще на европейском континенте, это то, что Виктор Орбан, премьер-министр Венгрии, разом с лидерами австрийской партии «Свободы» и одной из чешских партий заключил погоднение и собирается зрабіць партийную группу в Европарламенте. Вот у этих 3 партий после выборов в парламент 24 депутата, столькі і трэба для партійнай групы, але ж трэба, каб вайшлі яшчэ прадстаўнікі 4 краінаў. Тады ўзнікне новая партыйная група. Магчыма, з гэтага і пачнецца нейкая бітва за Еўропу в самой Европе. Але ж гэтая бітва, яна абцяжарена тым, што сёння практычна ўсе ультраправыя і ультралевыя групоўкі, яны маюць вельмі сур'ёзныя сувязі с Москвой, мает сувязі с Москвой и тая группа политиков, якую собрал Виктор Орбан. Яны, думаю, живут по принципу меньшего зла, бо лічаць, что Москва от их все-таки далёка, а Брюссель близко. Гэта вельмі кепскі прызнак для будучыні. Таму, магчыма, в Европе наогул нічога не поменяется, и далей мы будем все более и более бачыць, як ультраправые змагаюць с ультралевыми, а политика будет проводиться аднолькавая. И шкада, потому что еще зусім недавно Европа гэта была цитадель демократии, цитадель свободы. Бо вся европейская цивилизация новейшего часу и найноўшего часу
была пабудавана менавіта на хрысціянскіх каштоўнасцях. Вось, адкінуўшы хрысціянскіх каштоўнасці, Европа, на вялікі жаль, паўтараюць тыя памылкі, якія былі ў іншых цывілізацый, якія дасягалі дастаткова сур'ёзнага прагрэса в свой час сваім развіцці. Спадзяёмся все-таки, што будзе яшчэ і бітва за Францыю, і бітва за Европу. 27 чэрвеня былі чарговыя перастановкі в лукашэнкаўскім кіраўніцтве. Ну, я, калі шчыра, не до конца разумею, чаму такі ажыятаж звязку з новымі прызначэннямі, таму што класічная фраза пачвары Лукашэнкі пра перетрахивание кадраў, мне здаецца, вядомая ўсіх. Перетрахивание адбываецца регулярна. Это звязана з тым, што заўсёды ён баяўся згубіць уладу і баяўся, как хтосьці з тых людзей, якіх ён прызначае, меў зусім моцны нейкі ўплыў, уласны ўплыў. Абмяркоўваецца прозвішчы, круты, ну, прозвішча, конечно, добрае, горш з пасадай, таму што, зразумела, чалавек, які апошнія 2 гады быў паслом в тэрарыстычнай Расійскай Федэрацыі і адначасна віцэ-прэм'ерам, ён будзе праводзіць все-таки прамасковскую палітыку і ставіць его кіраўніком адміністрацыі прэзідэнта. Намесніцай Петкевіч, што некалькі анекдатычна, асабліва улічваючы адстаўкі. Рыжанкоў робіцца міністраў замежных справаў, што дастаткова насамрэч лагічна, але ж ноткі асаблівага значэння не маюць. Ёсць адзін толькі палітычны нюанс гэтых всех перастановак. Это тое, што зараз Лукашенко спрабуе выйсці на сваё чарговае назначэнне в 2025 годзе. Хотел бы нагадаць, што я асабіста лічу, што в 2020 годзе он явно клялся Москве и персонально Путину, что апошні раз выбирается, тому и возникли все гэтые схемы с белорусским сходом, вот совсем іншым. А тут, бачыце, пачалася тотальная расійска-украінская вайна, і пачвара Лукашенко чарговы раз хоча счэпіцца сваімі сінімі пальцамі ва ўладу. І хутчэй за ўсё вчэпіцца, таму што неаднойчы ён пасылаў і Пуціна, і Расію, і расійскі імперыялізм ён такія дерьмовыя, ганебныя, што калі іх пасылаюць, то яны, в прынцыпе, туды і ідуць. Таму можна ацэньваць і з гэтага пункту гледжання. Але ж тут узнікаюць у Лукашэнкі яшчэ дадатковыя праблемы, бо я хацеў бы звярнуць увагу на візіт прэзідэнта Польшы Анджэя Дуды в Пекін, які якраз адбыўся, і перамовы, якія былі пачатку тыдня, пасля якіх была рэакцыя Китая менавіта в адносінах да Беларусі, бо скажу вельмі такую сур'ёзную рэч. Пасля заканчэння выбарчого фарса, апошняга выбарчого фарса, узросла роля не толькі Расіі, але і Китая в Беларусі, і непадкова телеграма Путіна была толькі другой пасля телеграмы кіраўніка Китая Сі Цзіньпіна. Менавіта паднятае было пытанне пра Беларусь в ходзе візіта президента Польши в Пекин, про ту вот гибридную войну, которую ведут мигрантами супраць Польши, супраць іншых краінаў Европейского Союза. На вялікі жаль, гэтым абвінавачваюць толькі Беларусь, хотя гэта сумесная гибридная операция России и Лукашенки, лукашенковская операция, так бы я назвал. Вось. І мы бачым, што была ўжо публічная рэакцыя Пекіна, і гэта таксама удар па пачваре Александры Лукашэнкі, бо не зможа ён утрымацца, калі ціск будзе з боку Китая за его дастаткова бездарную прамасковскую палітыку. Наогул, вельмі цяжкія падзеі, которые ідуць в свеце, яны яшчэ звязаны з тым, што транзіт тавараў, кітайскіх тавараў, які ідзе праз Беларусь, ён дазваляе все-таки казаць, што верагоднасць Трэцяй сусветнай вайны не на 100%.
Вот спынение этого потока практично павялічвае до 100% верагоднасць Трэцяй сусветнай вайны. Людзі все-таки гэта павінны разумець, бо і зараз страшна, а вайна можа прынесці яшчэ больш жахлівыя рэчы. Я думаю, што візіт прэзідэнта Польшы в Кітай, ён быў абсалютна неабходным, бо самае горшае в той сітуацыі, якой апынулись все краіны нашего рэгіёна, это яшчэ спрабаваць весці нейкія войны с Китаем, як свой час себе дозволил урад Литвы. Это великая помылка, и это просто поскорает подыход Великой войны, якая, на мой погляд, все-таки амаль что непазбежна. Свой да свайго па свае. Шановные сябры, вельмі прашу падтрымаць мой YouTube-канал. Калі ласка, распаўсюджвайце інфармацыю, што такі YouTube-канал ёсць. Каментуйте, задавайте пытанні і, калі магчыма, аказвайце фінансавую дапамогу. Гэта можна зрабіць па першай спасылцы. Свой да свайго па свае. Ну і апошняя, пятая падзея мінулого тыдня, гэта юбілей, бо 24-25 чэрвеня 1989 года в Вільні, в столице Литвы, тады Литовской ССР, отбылся установчий з'езд Белорусского народного фронта за перамогу адраджэння. В ім удзельнічала 400 делегатов. Этот съезд отыграл выключно великую роль в палітычнай гісторыі Беларуси. Так была оформлена впершыню некоммунистичная палітычная сила в Советском Союзе, белорусская палітычная сила. Вы ведаете, что был абраны Сойм, был абраны старшыня Сойма Зенон Пазняк, были абраны два наместника старшыні Сойма, Юрий Хадыка и Михась Ткачоў. Таму, шановные глядачи моего канала, дозвольте вас павіншаваць с доброй датой, дозвольте вас павіншаваць с юбилеем 35 годов установчему съезду Белорусского народного фронту адраджэння. Показчик того, что Беларусь и белорусы заўсёды выкарыстоўвалі тыя гістарычныя моманты, которые им давал лёс. И давайте разом паспрабуем, каб был яшчэ беларускі цуд, и каб беларускі народ был уратаваны и была знесена гэтая лукашэнкаўска-путінская банда, якая знішаюць і беларусаў, і Беларусь. А Беларусь жила, жыве і будзе жыць. Жыве Беларусь!